Доброй раніцы, мої шановні. Так, вибачаюся, тут треба мені змінити кроху налади, мяркую. Гука. Або почулливості занадто... Ой, почулливості занадто... Ой, ось так. Вітаночки знову. Зараз я повинен працювати так, як належить. Ми все бачимо, контролюємо. Так, чатики, вибачаюся. Чатик, где наши? Так, один, другий бачу. Усё. Не усё. Твіч, як завсёды, спазняється. Чаму? Ось, перезапамповувати. Гульню треба кому глядеть. Так, перадпрагляд. Немагчыма паглядзець, якой якасці навошта. О, вітанашкі. Вітанашкі, олдскул, як справы твои, як сёння настрой у пятніцу ранкам? Так, я тут пакуль што не заходзіў танкі, дарэчы, учора. Ось, так краху згубіўся, зараз ужо наладзіў усё. Так, усё, трансляцыя працуецца, можна працягваць з танкамі. Сёння хацеў бы пагуляць, па-першае, зняць вось гэты X5, 5 разоў, так? Гэта у нас ЛПТ гэтая, потым Бачат, потым ВЗ-120. Дарэчы, 130-го мы ўжо пракачалі, нас застаўся толькі, па сутнасці, назбіраць грошыкаў на Т-110Е4. Вось, а на бегучы момант Т-30, вядома, скончыўся. Вось, прыемны танк. Адзінае, што не спадабалася гармата, то бок, вось гэта абсталяванне, якое ў мяне зараз стаіць, на ім не зусім падыходзіць. Мабыць, трэба змяніць гэтую вось закалку. Так, на штосьці іншае. Ці то на зведзенне, ці то стаба нейкая, ці то агулам там ёсць гэты палепшаны прыцэл. Штосьці такое, я б яшчэ пакамбінаваў, каб знайсці нешта лепшае. Ну, вядома, можа лепш нават не закалку, а нейка вось такое эксперыментальнае абсталяванне, каб усё адразу паглядзець, як ён будзе гуляцца. Чаму? Таму што стабілізацыя набою проста лайно. У мяне былі баі, дзе я з 6 набояў трапляў па танку на адлегласці 400-450 толькі адзін. Вось так усе яно ляцела. Так, ніяк, пакуль што раніцы толькі. В сэнсе ніяк. А ноч, ты паспаў, там прачнуўся з добрым настроем, вывучаюся, пасраў ад душы, так. Аддаў усё кепскае, што назбіралася заўчара. І сёння зранку з новымі сіламі. Як належыць, карацей. Так, усё. Не ведаю, што... ну так, пасля таго, як мы пазнаваем X5, мы пойдзем гуляць вось на двух гэтых ПТ. Хацеў параўнаць. Мы скінем, дарэчы, вось гэтую статыстыку, каб яна была нулёвая. І будзем гуляць ужо, адпаведна, да самага канца стрыму, да першай гадзіны, па цэнтральнаму еўрапейскаму часе. Так, гэты і грыль. Дзе грыль? Вось ён, дарэчы, трэба павярнуць экіпаж. Вось, чаму яны? Таму што за апошні досвед, які вось пры гульні на гэтых танках, яны мне чымсьці нават нагадваюць адзін аднаго. Адзінае што? Адзінае, што механікі ў іх іншыя, то бок тут трэба разгортваць сабе ў адпаведны рэжым, а вось тут трэба, дарэчы, яго абсталяванне значна лепшае стаіць у параўнанні з СТРВ. Гэта трэба будзе неяк падумаць, як зрабіць па-іншаму, па-лепшаму. Вось, там па геймплею, па выніках нейкіх, думаю, што недзе там яны будуць адзін каля ад другога. Адзінае, што зменім абсталяванне. Ну ўсё, давайте, паехалі. Гуляць у нас, дарэчы, 46 ўзровень баявога пропуску. За сёння наўрад ці мы зробім 50-й. Вось, таму... Пакінем гэта на наступны стрым, а хутчэй за ўсё гэта зраблю ўжо па-за стрымом, калі будзе добры настрой і атрымлівацца будзе добра з часам. Так, як заўсёды падрабаем рэзервы. Едзем бараніць нашых цяжыкаў.
Вось тут станем. Так, нікому не перашкаджаем. Галоўнае, каб сваю вежу гэты не падстаўляў. 40.05. Вось. Пачнем адсюль. 13.105 у нас з'явіўся з правага боку. Ну, зараз паглядзім. Сюды барабан скінем, можа потым перавядзем свой позірк на яго, бо яму палову хп знялі. Мы можем сплэшем яму нармалёва там высадзіць усё. А в этом хлопцы што? Вось вы што. Ну лови. Як ты там стаіш? Паскудна паляцела, дарэчы. Наступны барабан зарадзім гэтымі прабіўнымі фугасамі. 84. Давай перавядзем свой зрок сюды. І оно все равно што... Чакай. О, глядзі, хто едзе. Ну и ладно. Подумаешь. Проблему, знаешь ты, правда? Подох дык подох. Калі варожы арта здагадаецца сюды кідаць, ух, яго чакае тут бонус. У выглядзе мяне і гэтага хлопца. Так, ну гэтага не сягаем. А дзе БЗ? БЗ, я так разумею, скурвіўся. Ён проста знік адсюль. Так атрымліваецца. О. Не трапіў. Ну што, ніхто цікаць не будзе? Перанабіваем барабан. Так, мяркую, што вось тут лепш пастаяць, бо наша хлопцы там усё роўна справяцца самі па сабе. А мы тут дапаможам нашым ПТ, вось можа і 7. Прачухаецца і павернецца на базу, але ён там стаіць нешта упарта надта. За хацінамі хаваецца. Ух, мінус леапард. 7-1 тым часам. І захоп базы ідзе. Ух ты, ёб твою налево. Гэтая база. 6-7 секунд. 6. Маус, жыві. Не патрэбна. Моє хп. Ідзі ты ў пекла. Сабака. Шлёндра. Натуральная шлёндра. Аддаўся ўсім. 140-й штосьці хоча тут у нас. Ты глядзі, які разумны. Не падставіўся, толькі па 2.61. Ну давай яшчэ ўперад, ну. Арта, уплывовы клас тэхнікі. Поехали 140-му хотя б выпишем пиздюлину якую подвуха. Базу захопили, навошта? Навошта гэта было рабіць? Нейкія придурки там стали на базе. Ну, прогружайся. Давай. Бой говном. Так. Давай наступне. Чекай, дзе мы тут? Увогуле, нам нужна вось гэтага хлопца і гэтага яшчэ. Так, приблизно 3 баі, 3 ікса знімем на ВЗ. Так, каб у яго было там прокачка, бо засталося колькі там узроўняў, мабыць 6, о, 6, боже, значит, 3 узроўні на гэтым палёвай мадэрнізацыі. Хто супраць мяне? Е5. Аей-ваей. І 7. Аей-ваей.
Яга сотая, блядь, будет тяжко злева. Ой, будет тяжко. Легой-то куди летіть? Гризлі, ти куди? И он забылся, что ён на артете, что? Да, блять, разъезд наших тяжиков, что треба. Я думал, что можно было вообще просто выскочить да подтиснуть ворогаў, але ж не. Колькі разъезд, бачите, где наши тяжи? Яны поехали приймать центр. Да. Я подсюль поехал. То есть так, по шчырасці. Я подсюль поехал. Трэба хлопцаў варожых сустракаць будзе глыбей до нашей базы. Вышка стоит. Ага. 215Б только зауважу, что там никого нема. Молодцы. Все, чувак. Ты, бляха, гаўняк, ты погляди. Якой халеры ён сюда глядзіць? Так, ВЗ. Добрала ФВ. Угу. Что ж сказать тут? Нема чого сказать, правда. Так, треба их вытягивать под наши АПТ. Сюди буде зараз закидувати арта, вядома. Ось цікаво, ён калі заязджаў сярод гэтых домоў, ён думаў, што яго хтосьці прыкрые, напэўна, правда? Што за бочка? І ты паехаў, дурань. Там гриля хтось убачив. О, приехали. Ты погляди на это. Убор не пробить. Ну ёб твою налево. А ось гэта было цікава. Двойчы. Гэта як працуе в этой гульні, можна патлумачыць? Ну, крышечку приблизненько. Ну, он же ж подставляется, правда ж? Ну, вот. Так. Давайте ще ему разочек. 3, 2, 1. Я не знаю. Ось ты не удала. Стоишь тут.
Та зусім усё не тое. Вядома, не паляціш. 6, 7, 10 уже. 7, 10. Так, гриль ворожий. Не, ну каб яно яшчэ ляцела, то было б добра, а так то гэта немагчыма перамагчы. Шкада, шкада. О, ВРВ, вітанышкі. Пілять дзеактыў, гэта ў сэнсе. Зноўку падпісчыкі забілі болт, вітанышкі. А што ты маеш на ўвазе? Што за актыў, ты пра што? Я крыху не разумею. Так, шельму давай. Не, ўсё было добра, пазіцыйна ўсё было добра. Можна было б накідаць і 5К тут. Адзінае, што ніхуя не залятала. Двойчы 2684. Так. Каму там яшчэ не паляцела? Тройчы нават у 2684. Тройчы. Адзін раз у борт, другі раз у твар. Трэці раз у камандзірскую вежу. А, ну так, адзін раз у яго не паляцела. Так, і ўсё, хіба што 4. 4 стрэлы магло б і паляцець. А гэта 2000 пашкоджанняў. Калі што, так, карацей, да мяне заехалі сяброўкі. О, блядь, ніхуя сабе. Так ты, хлопец, папулярны ў нас. На гэтым танку я ўвогуле не разумею, што тут рабіць на гэтай мапе. Толькі падаць уніз. Ну, але ж гэта бязглуздзіца. На пачатку бою падаць уніз. Усе флангі тут пазіцыйныя, гэта я на ўсяляк выпадак тлумачу. Супраць звычайнай ЛТ я не выстаю, таму што мне маскіроўкі не хапае, нават супраць бурасіка я не выстаю. О, бачыце? Мне не апускаецца джала. Так, адна з іх ляцела з Осла і прытарабаніла мне дацкую гарэлку на 50 градусаў. Што, ўсё, стрым адмяняецца ўвечары? Ты схіляешся да гэтага, ці што? Не, калі што, то няхай так і будзе. Дзеўчыны ажно 2, гэта лепш, чым стрым з дзедам. Адваліся. На кой халеры ты мяне тут адсоўваеш, а? Паехалі. Так, я бачу, 4 танкі ўнізе, значыцца 121 на адстрэле паляцелі ўніз. Зараз заедем у сраку шельме. Перекинемся на подкалиберы. Ой, шапатак. А шапатака я не бачу. Хлопцы, хлопцы, дайте мне тут. Ось паскуда, правда? Блять. Я будь, ну ёб твою налево, придурочный ты, Лора, ну. Сука, я стою, думаю, что ён глядзіць пра свае гэтыя хмызы, яму срать на гэтыя. Придурок, блять. Та шапатак так само придурок зараз. Хто не ведаю, у Лора 40Т барабан. І он зараз один раз толькі стрелял у шапатака. Сука, пиздец, який придурок. О, блядь, яке кончене. Батяра. Так, у дзеда пенсія ёсць, а бабы гэта выдаткі, так і гэта правда, так. Я ўжо, ведаеце, на той стадыі развіцця, калі ведаю, што
разыдуся з жонкою, я ніколі ў гэтае больш не ўхрасну. Мне гэта наху больш не патрэбна. Ніколі ў жыцці ўсё. Аднаго разу хапіла. Па стрэму як дамаўляліся. Ну добра, глядзі там. А ўжо палову вы... Ты ж будзеш п'яны. Спадзяюся, Аня, да я, і гэта яна першая даведалася пра гэта, так што не трэба тут мне. Мы з ёй гэта ўжо абмяркоўвалі не аднойчы. Так, ВЗ, мапа такая сабе, дзякуй Богу, толькі ў 101.5 схіляецца гармата неблагам. Параўнанні з іншымі 111-ми. Адзінае, што кумулятывы, каб былі пад калібр, то было б значна прасцей. Так з кумулятывамі цяжэй тут гуляць, бо каточкі, экраны бакавыя, гэта ўсё не дапамагаюць. Писяба. Где танки, алло? Гульня, ты заебала, там был зеленый индикатор. И оно мусило пробивать. Ну ёб твою налево. Залетело за кого. Это говняк УКД пошел, что за все. Не хочу вежу свою поворачивать на 5H, потому что гэтая простроится, там их два ставить. Во. Ты ведаешь, ты крыху великий. Как выходить вот тут. Тяжей тебе тут не кабминуть. 277. 277. Чаму? Там хтось есть? А проч тых двух? Хары вось тут уже. Что, блядь? Не, чакай, их два. Это другие. А то я подумал, что я и другим разом не пробил, хотя мне уже подалося. Дел пекла. Подалося, что другі нават показал там гэты жоўты индикатор, что яно пробило. Нарэшце, нарэшце. Яно трапіла, яно прабіла. Вось так то. 1123. Ха! Одним стрелом, блядь. Вось гэта подкрутили. Так, ты. Польская паскуда. Сюды ходи. Мне есть размова до тебя серьезная. Так, тут 5H. Наведайте, что там ДБВ. Там ДБВ, тут суперконь. И не тое, и не гэтае. Але я поеду сюда. Я иду в город. Спадзяюсь, все затрымаецца з гэтага штосьці. Толькі адзінае перанабіўся пад... Ай, каб прабіваць наши плоты гэтыя, якія тут. А ну покажися. ФВ, ты куди знік? Есть контакт. Гриль.
Не, ну ему тут без проблем, правда? Голову пробивать. А куда он пробил? У маску. Ты, блядь, аккурат каля гарматы, ну. А ёб твою налево. Ты погляди, какие гэтые коричневые пидоры. Одразу чпок, чпок, чпок. Откидывают, суки. Что за люди? Не свечуся. Джутай. Видишь, не там. Ты заебал просто, блядь, ёбаный снайпер. Сука, вежа. Блядь, у меня и вежа, у меня не вежа. У меня некая это... решета. Разумеете? Я ему поебать, он просто кидаю силуэты, трапляю и пробиваю. Цікаво. А гэта яго забіў вось гэты? Хлопчык ці хто? Да ёб твою мать. Так, ёсць. Ну, давай. Хто б ты не быў тут? Батчат у нас на базе. Гэты быў па цэнтры. Батчат уже приехал. Нихера себе батчат, як адлетел, бачили? Фуловый засветился ему. Мабуть, усе закинули. О, бляха, як подгорелось пробиття у этих ворогов. Ну, это ж так нечестно, ну. О, мистер Тинкер, вітаночки. Як справи твоєї? Ну, 4200 накидали. Это приемно. Не фантастично, але каб не пробивали так моцно, то можна було б троху понаглінць, там тайпа того ж забрати, 5-го вийсти. Ну і так далі. Насыпали медалёў. Уся грудь просто засыпаная. 500 гэтых дали? За что? А, 46 этап. Так, выбачаюся, кота треба выпустить. Повертаемся. Так, где наша 8ЛТ? Знішчыць 10 адзінак тэхнікі у нас па гэтым. Ну, гэта будзе хутка зроблена, але троху пазней. Ой май, хто супраць мяне? Т-54 і Шельма. А у мяне Шарм Ільєсім. Ну, можем перамагчы. Так, зараз подрубаем толькі пад калібры. І... Ох, елка ёсць. Патрэлты з кожнага боку. Так, ну давай. Так, о, ёсць.
Блядь, який ти неповоротливий! Єбануться. Я думав, зараз подохну. Я був упевнений, що мене зараз напхають. Так, тим часом, що ми можемо тут зробити? Можем тут ось так виставитися. Угу, эта плоскость светить. Свети, свети. КС-ка, ну ёб твою налево. Столько хп проебать. Так, як вас тут поскудів убачить усіх? Бурасик лепший просто. Так, Бурасик лепший, давай, поехали мы сюда. Будем зараз індейку ось гэтую лупендить. Бурасик, живи! Ой, дякую. 430 йому допомог моцно. Так, план який? План ось сюди приїхати. Єдине, що Батшат пересвітить мені. Бо я і високий, і великий. Я ж кажу. Питання нема. Ладно, все равно галимая, бля, мапа. И танк говном. Это кто? Кто посмел? Витаночки. SGT Pepper. Можно просто Pepper. Рада тебя бачить серед фолловерів. Приємненько. Дякую за фоллоу. Так, давай, ось, вертаємося. У нас тут ще 3 ікса є. 2 ікса, вибачаюся, є. Один для ЛПТ, 2 на ВЗ, і потім переключаємося на ПТшки. Сержант... А, это сержант Пеппер. Ось яно я, КСGT. Вітаночки, вельми приємно познайомиться. Так, мапа неблагая, танк неблагий. У їх хто? І у їх склад неблагий. А проч Мінотавра і 103-го. О, 110-3. А усі остатні, відомо, приємненькі для мене. То поїхали. Мабуть, задоволення отримаємо від бою. Я Ouch Potato просто з іншого аккаунта. Навіщо ви, хлопці, це робите? З різних аккаунтів підписуєтеся. Потатич. Есть Копатыч, пам'ятаєш, такі у этих смешариков? А у тебя вельми такий придатний нік, Потатишем називати. Я все равно радий бачити. Так, ну что отрымливается? Я тяжек, Кранваген меня кидає. Правильно розумію? Давай допомагай. Бо коли їх тяжкі АПТ сюди приїдуть, напхають мені
самыя глыбокія памідоры, як кажуць. You're simply the best. Dum, dum, dum. Better than all the rest. Ты глядzi, дзе яны. Ой, дякую. Ну ёб твою мать, ты глядzi, які досведчаны, ну, жучара. Хо-хо-хо-хо-хо! Як ён хутка аддаў свой танк. Вибачаюся, треба було звестися. А мы тебе будем свяціць, калі што. Няхай сабе не вельмі зручным чынам, але я спадзяюся, наша АПТ зарыентуецца і прыедуць да цябе крыху бліжэй. Козлина. На тебе. Ведай наших. Побач со мною бачили, хто засвяціўся? Ну давай хотя б крыху назад, ну. Так, мы 2 разы ему павінныя прапісаць. 6. 4. Просто. А як крыўдна-то адбылося зараз, ну пиздец. Ой, блядь. Чаму так, а? За што мне гэта ўсё? І што вы мне прапануеце? 2 ўбаі знаходзяцца. Ну давай так. Десятки. На десятки будзе складана. Іх 2 пісябы, 2 іса 7. Стінгер. Мать, я не памятаю, хто такі Стінгер. І адкуль ён узяўся. C'est parti. Так, штосьці не шмат танка у нас едзе сюды. А, не, палова едзе. Шельма перамога. Дзякуй Богу, не трэба будзе гуляць яшчэ раз. Так. Т-49. Хто супраць цябе? Ірак.
О, серйозний тип. Ну що, нікого не убачив, так? Наши хлопцы зараз там подсветить гэты переезд на замчышчы, маецца на увазе. Але не надто сунуцца ўжо. О, грыль. Шкада, ніхто не свеціць тут. Т-49 абраў сабе іншы шлях. І, вядома, Ярак варожы мы таксама яго не бачым. ВЗ... Да, параза. Не трэба было ехаць. Трэба было троху павярнуцца. Нешта я протупіўся. Там Кобра, Т-55. Даволі шмат танкаў, дарэчы, там. Трэба падціскаць, дапамагаць, аддаваць барабан, цікаць, потым, мабыць, другі. Не пайшло. Так, мабыць, мы тут не ўбачым грыля, не ўбачым. Блядь, ну... Ну як гэта было зараз магчыма? Ха-ха-ха, не, ну... Ну ёб твою мать, ну... Гульня. Двойчы так крэва запусціць набой, ну... Ну гэта ж немагчыма. Гэта ж шар-фуцюр. Ён на хаду забівае пчалу у вока. Трэшак. Там Кобра яшчэ жывая. Ён жа ж павінен тут стаяць, правда? Да-да-да, з падпалам адразу, малайчынам. Пытанняў няма. Так, там леопард. Пять, 4. Добре, перегуляли. Так, далей леопард, як яго. Чаму? Што ты хочаш гэтым сказаць? Дзе тут леопард мог стаяць, дарэчы? Давай, давай, давай. Дык
Так может тебе не ведаю, подъехал бы, ці что? А то такі сабе атрымаўся, мне падаецца мув. Ты спачатку стрэляў, а потым едзеш туды. Цяжкі нашыя прайгралі. Гэта кепска. Бліжэй, бліжэй, Т-49, бліжэй. Ён, мабыць, пад сеткаю. Блядь, ну ёб твою, ну. Иди нахер, гульня, ну ось. Як ёсць, иди нахер просто. Ёсць, выманили. Ой, боже, які зачараваны гриль быў. Як у яго не хацела ляцець. Так, цікава, яны паедуць нас забіраць, яны будуць стаяць на захопе. Стерва забила. О, блять, все. І сьомы фуловы. І там ужо хтосьці на захоп прыехаў. Шкада. Ду-ду-ду-ду-дум, ду-ду-ду-ду-дум, ду-ду-дум. Так, леопард, леопард, леопард. Собственно. На кой холеру, вы скажи мне? Блять, серьезно, ну. Иди нахуй все. Просто, бля. Ой. Бля, нема слов. Нема слов просто, як яна здзекуецца са мной. З мяне гэтая гульня. Тройчы не прабіў, леопарда. Тройчы, блядь. Да. Что тут сказать? Так, что мы маем увогуле? ВЗ. У нас 3 канопінера. Два Мауса с 7. Е5. Ну, поехали. На банан станем. Да. Лишь по сутнасці можна было б добраць леопарда, ён жа ж мяне не прабіў. Двойчы не прабіў. Шкада, што гульня сказала, не. За тебе пробивать. Ты можешь отъехать от моего заду? Кто ты там не был? О, есть сотых, это добре. Головне комплектіло зараз.
497. Ну, альфа. Так, ну хаця б так ужо. Гэта ніяк у... Так, ніяк зараз было на грилі. Лючки ён мне прабіваць будзе. Кепска яго ляціць. Штосьці за мне тое. Блядь, ты придурок ці што, ну? Козлина тупоголовая. Чаму улево? Чаму улево полетела? На вопрос будешь стрелять и пробивать, серьезно? Просто у дах. Ну так, просто у дах. Да едь уперед. Сотка, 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 сотка. Він мені не може добрати з одного стрелу, на жаль. Цікаво, колькі там пробиття у конопінера. Він просто виходить йому бемц, бемц. Ти тримайся, тримайся. Не удало. Ай. Тихо, ты LPT. Ты, блядь, знал то самое, ну. Ты мне дашь знять гэты X ці не? Дон да бідон, вітанкі. А чаму танкі старыя? Дзе абнова? Абнова выходзіць 3 верасня. Афіцыйна. Яе толькі анансавалі. Дык, па сутнасці ты ж разумееш, што там, калі выйдзе абнова, там жа ж нічога не зменіцца, ангар толькі іншы будзе. А так, танкі, мапы, ўсё тое самае, амаль што. Бля, светляка нема ў нас, ЛТ.
Яна паехала чамусьці ў правы бок. Ну. Мабыць, я занадта даўно не гуляў на ЛТ. Поехал до тяжика. Ну, едь, едь. Хтосьці свеціць, хтосьці стаіць тут, вось по центру. Не, не засвяціўся тут. Ну і зараз тут не засвяціўся. Нават не ведаю, што рабіць. Наши хлопцы поехали. Так, вельмі ўдала. Вось шельма. Е-77. О, -1. Что за нахер? Блять, придурок, ты куда? Т-55 стекая просто до червоной линии, ничто себе. Я увогуле цікаю отсюда. Нейкая дурында. Так, шельма наближается. Шельма наближается. И шкода. Шкода, что там никто не съехал из наших. Чому 380, блять? Як гэта працуе, блять, у вас, а? 380, блять, 380, курва, гэта при альфе 400, а не 390, это я не про ту альфу. Один семь, 1.7. Шельма уже тут. Ну, вядома, ты трапіш, блядь, чаму не? Курва, ўжо падгарае. Мы яшчэ не селі на ПТ, а ўжо моцна так падгарае. Сегодня, блядь, заебись рандом.
Таню нема. Ляціць, як ніколі. Адчуваю, што НПТ будзе сёння тое самае, нягледзячы на тое, што гэта будуць дзве адныя з самых дакладных, трапных ПТ у гульні, ўсё роўна будзе, блядь, палова не залятаць. Стопудова. Та-дам-та-дам. Так, гриль супрацьстарвалі, что-то... Што хтоя хуйня, што гэта хуйня, Тэрамаскабара карцей. Не, насамрэч сцерва ж нармалёвы танк, не? Чым ён табе не падабаецца? Даволі неблаге. Гриль вось апошнім часам, калі я гуляў, нават калі выкачаў, даволі шмат я на ім гуляў. У мінулым годзе, дарэчы. І там, вядома, было ну вельмі лайнова. Там, нягледзячы на тое, што ён і зведзенне добрае, і трапнасць па паказніках ягоных добрая, але ляціць на бой просто было такое сабе, мягка кажучы. Непрыемна, карацей, на ім было гуляць. А тут ще, як бачиш, у нас така ось складається обстановка, що на будь-яким танку у нас не ляціць просто. І воно навіть не хоче трапляти. То я можу собі уявити, що ж там буде на грилі сьогодні. Та ёб твою мать, это я б клавиатуру мыши зараз. Джотай, Джотай. Ты выцеливаешь меня? Лючок, ён тут бачный. Е5 подкатил. Маска ж повинная пробиваться, алло. Ну, каля маски, там же шу... Заебись, блядь, 261 малайчина. Просто лепше. Что ты робишь? Нарешті подставився. Забій його. Блять, чепися. Бля, придурочний. Блять. Арта закидыває. Где тут было арбузовое нечто там. Так, тим часом. Давай, малый. Давай, Соника.
3. Та ёб твою, что ты робишь, ну? Тлустая паскуда. Ух. Так, баджер. Цікавить, тебе тримають там на... Ух, як добре залетіла зараз. Ой-ой-ой-ой, хлопче, штось сьогодні не твой день, як у мене, амаль що. Ти хочеш бортом вийти. Ай, малайчина, яка, ти погляди на себе. Критична шкода. 4, 3, 2, готове. Нюансы гульні, бляха, на гэтых кумулятывах. Трапляеш у гусеніцу, пашкоджання нема. Так, Піпіскан, вы таночки, рады бачыць цябе. Як сёння справы твои складаюцца, нягледзячы на тое, што раніца, але ўсё ж такі, можа, нешта добрае здарылася. Кто там у нас? Центурион. Давай на ББ перейдем. Бачать тікає. Кто там ще? 261 був. А я ось думаю тут проехать. Довольно ризиковно, але спровоковать можно было, правда? 1500 хп есть. Во. Ты погляди, а? Хлопцы, ну только не берите базу, ну. Так, у их ще одна. Не, ну ты говняк просто. 390. Ну няхай. Подумала гульняк, хай живе. Так гэта ж беларуская гра, калі не памыляешся. Ну, паходзіць яна з Беларусі. Давай так. А вось пасля пачатку вайны раздзялілі ж яе на две гульні. На свет танку, які застаўся ў Расіі. Вось. І на World of Tanks, які цэнтр мае ўжо даволі даўно ў Кіпры. Вось, а так. А так тыпу немає нічого агульнага зараз ні з Беларусі, ні Расією. Что за аркада? Режим новый аркада. Шквальный вогонь незабаром завершится. Серьезно у нас? А, так, это ж был у ней тут шквальный вогонь. Мы не гуляли нават у яго, я памятаю. Это уже третий раз, калі яны спрабуюць нешта падобнае зрабіць. Я першыя 2 разы гуляў. А на третий уже нават не хочется. Что у нас есть? Так, до огляду 3% и оглушение, и додатковое оглушение. Дык не видно тут. Огляд, не, его не буду чіпати. Так, огляд ровно, правда ж? 430. А кольки там? 3%. 3%. Это, бля, 12 метров. Доволі багато, ні. Хай буде так.
Зашкварный огонь. Может быть и такое, так. Чакай, знять гэтага икса з ЛПТ. Дзе яно? Вось сюды давай. Каб не забыцца. Усё, апошні раз, апошні ікс. Трэба здабыць. Яны па факце World of Tanks, яны там падтрымлівалі, на ЗСУ трошку давалі, нават рабілі адпаведны, я памятаю, за 20 злотых каштаваў гэты камуфляж для падтрымкі Украіны. Там на нейкі танк ён садзіўся, мне гэтага танка не было, але ўсё роўна набываў, таму што ўсё ж такі нейкія гістарычныя такія рэчы трэба, каб былі. Ось, і тыпу з гэтага з тых продажаў пайшло на дапамогу. Чакай, толькі не ЗСУ яны ў той раз рабілі, а на гэтая бляха рэабілітацыю тых, хто пакутаваў ад всялякіх пашкоджанняў. Ну, карацей, на хто каму ампутавалі штосьці там, ці нагу, ці руку, на пратэзаванні і гэтак далей. То бок, я памятаю только пакуль што 2 акцыі былі такія, да болей-меней буйных, але не так, каб пастаянна яны гэтым хваліліся. Гэта я, калі што, не пра расейцаў, зразумела. Расейцы там просто пиздец. У сваім офісе яны там такое вырабляюць. Хай халера бярэ. Ну что, кто у нас тут клиент? Давай, светись. Зяй, як свою зорочка на небе. Як супернова. Ну. 4 танки вось полезло туды. Разумееце, 4 танки. Яны бяздзейнічаюць пакуль што. 3? Вось 4. А ён не ў адмалёўцы. ПТшка там 4. Просто стаять. Малайцы, хлопцы. Пытанняў няма. Маёце, як кажуць. Ух, БК. Тайп. Навошта? Тайп такі, та заенчылі яны ўсе, паеду, здохну. Хто там, чакай, быў? Калі б туды не палезлі танкі, туды палезлі расейцы. Ты пра што зараз, чакай? Я тут крыху заблытаўся, Дот, што ты маеш на ўвазе? Ля, ну 4 танкі, ну праедзьце як-небудзь уже, не ведаю. Та вядома, божах, ну куды табе яшчэ кідаць, ну? Тут жа ж усяго ж 15 танкаў варожых, ну. А па ой, бля. Мантикора за... Архайма нашага заўважыла. Дзякуй Богу, што ён яе таксама. Так, давай, усё, зводжуся. Свяці. Давай святло. Па плечы снегу намяло. Так, жартуеш? А, ты маеш на ўвазе за места ІПа 5-го? Ну, дык гэта, мне падаецца, яны пры усім кажуць, што гэта іх тактыка такая. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Сюка ты! А як не уда... Ты заебал просто, бля. Гаўняк. Ці то ён і Сасю мог лупіць, ці што, я не разумею.
драпаніна гэтая. А не хоча, слухайце, ўжо, мабыць, 5-й раз ось страляю... Не, ну 3-й раз дакладна я страляю ў танк, калі ён з'яўляецца вось у адмалёўцы, і ён ляціць на бойчык уніз. Спецыфічна. Прабіццё маецца, бачыце? Хе-хе-хе-хе. Не. Удэс. Ёсць. Правда, 398, але... Хай так, лепш за 0. Давай мы паспрабуем табе вось што зрабіць. Так, ББшка. Гэта каб гуслі не жерлі нашы набоі. А, в цябе ліха. Аттан. Поехали, сдохли 2. 3, 2. Блять. Ну чему? Да иди нахер. Просто. Ну не хоча яно ляціць сёння, ніяк. А гэты яшчэ так выгодна памёр. Ён там ім бруствер зрабіў. О, я спадзяюся, гэта я не ў свайго трапіў. Не ў гэты трупешнік маецца на ўвазе. Ну там удэс стаіць, пытанняў няма. Так. Мантикора. Где ты там, маленечки ты мой, где? Ух, собака сховался, той на воду кинулся. Так, бля, буду. Что ты маешь на увазе, Пипискан? Я не бачу ничего, как ты писал ранее. Что такое? Все добро, не? Сука, посраться трапила. Паскуда! Коричневая. Вітаю, шановне господарство. Вітаночки. Дові гусеницями. Оу, як ти. Такою, бляха, пропановую не вельми зручно трапив. Так, все, нахер. Давай постреляем по ПТшке. И на что тут повинно быть? Аллея нема. И куды тебе пробивать, коли ось так ворушишь головой своёю? Ой, курва, просто... Я ось, до речі, не зауважу, наша арта увогуле страляла по гэтых цяжкіх танках, ці не? Блять. Не дае жыцця, не дае. Ты як гэта робіш, а? Паскуда, блять. Кусок лайна. Ён уже проехал, мабуть.
Дякую Богу. Да. Бой говно. Да, все добре, просто так написал. Як синдром Туретта. Ну давай, опошний бой уже. Все равно тут пораза была на ВЗ. Не сприяй рандом, крыці, покутуем по крысе. Оно не хоче лететь, и оно не хоче пробивать, и оно не хоче и все. Так, АМХ, Канопенер, МБТ. Давай-ка мы по гуслям попробуем пострелять спочатку. РХМ, ты где там? Блять, ну я один, хто едзе ў горад, ну ёпарасота, гэта як? Як на гэтай мапе можна кудысьці на цяжкім танкі? 260, напрыклад, які паехаў зараз у шчыліну да 13-5. Ой, каб вас панос прабраў, тактыкі вы. А вось гэтыя, бляха, ворагі, яны нібы ведаюць, яны, бачыце, выстаўляюцца. Не боятся. Абсолютно. Гляди, прокатываются и все. На похер. Просто на похер прокатываются. Займаюць город. Ось скуль яны ведаюць, што нашых няма ў горадзе. Батшат, бля, застанься тут. Постой крыху. 4-3. Ну, вядома, за 9 секунд яна дарамантуецца. Цікава, МБТ там будзе, не? МБТБ, вылучаюся, АМБТ. Вось ён, МБТБ. Перенабиться. Ой, як добре залетело. Леопард. У нас у сраце леопард. Так. Як ты будешь зараз ехать тут?
Так, ще один канопінер каля нас. І МБТБ. Не, ну чому б на ходу не стрелиться, правда? Сука. Просто. Такое собі дозволять робити. Там наши хлопцы даціснули, дзякуй Богу, і была перавага вялікая па колькасці. Батшат просто рве усіх. $1200, а хто там застався у живих? Та не шмат хто, насамрэч. І он клікає сюди. Там СТРВ є 100. Ну так, бабешки ми будемо зараз добирати і того ці іншого. Сказав я і не пробив рту. Чудовно зараз було. Так, так, що гэта за две бочки ззаду, позаду танку? Чекай. Гэта ты пра ВЗ гэтага, так? 111.5А. Дык гэта ж паліўныя бакі. Ну, тут паліва ў іх. Бачыш, тут помпа стаіць, якая паліва смокча. Да рухавікам. Що такое? Захватьте, купите на 7 дзён сабе прэміум аккаунт, занесите нам грошыкі, і тады у вас будзе трапляць усё. Не цікавіць, дзякуй. Давай так, ПТшки заставляем. ПТшки ці може што іншае. Чекай. Ось яно СТРВ, ось ян гриль. До речі, у нас як тут за польову модернізацію, все ёсць. І прикашка екіпажу стоїть, добре. Давай з гриля почнем. Так они, яны ж зовсім не за обороненные, ну так. Так і ёсць. Вось менавіта гэтыя бакі, яны не абароненыя. Але калі казаць пра гульнявы працэс, то іх няма на мадэльцы. То бок туды, калі будзеш страляць, нічога не адбудзецца. Гэта проста як навешаная нейкая такая паляпшэнне візуальнае. А па факце так, просто дадатковыя бакі, якія існуюць насамрэч. А можа гэта частка 3D камуфляжа яшчэ можа быць. Так, ББшка, ну, гэта кепска, што я зараз ББ зараджаю. І што ён такі марудны? Мне падаецца, ён раней хутчэй рухаўся. І зараз такі ўжо павольны. У горадзе і гриль у іх, і ВЗ. Так, канопінер.
ён калі з'явіцца, то ось тут. А ён туды і едзе. Дабралі. Дзвяртаем херова. Бо калі будуць фокусіць мяне, будзе кепска. Так, тым часам нашыя заціснулі іх. Нашыя іх заціснулі. Так, пытанне толькі. Не выглядае пакуль што на іх праціснуць. Яны будуць пакуль што, калі іх знаходзіцца. Давай на ББ. Поедем сюды. Спрабуем вось гэтага хлопца жахнуць. Так, першы пайшоў. Мы як нейкія гэтыя санітары тут гуляем. Пакуль што шотных дабралі ўсіх. Сюди йдуть чи ні? Доїли. Питання. Як... Так, это їх розкидують. Наші тяжики. Хто буде святити гэтых хлопців? Я впевнений, що тут хтось буде. Так, пастаім, каб яны нас не бачылі па зоне адмалёўкі. Вось гэта цікава зараз. Паляцела як сакавіта. Та ты шо? Што, будзе хтосьці тут ці не? Бум. Та ёб твою налево. Толькі адвернуў сваю увагу. 4 трупы. 4 трупы, бляха. Але пашкоджанняў. 764. Не, добра, перамога ёсць. І тое добра. Все ж такі яно ляцела хоць бы так. Вось так яно ляціць, і мяне гэта задавальняе. А ўжо колькасць пашкоджанняў яна прычэпіцца само па сабе. Добра, давай наступны СТРВ. Што мы тут сабе абяром? 66776. Давай, наступная Францыя. Покатили. О, до речі, у нас 25 гэтых за бойовий пропуск жетонаў. Калі у нас атрымаецца за сённяшні стрым здабыць 50 ўзровень, там хутчэй за ўсё будзе 28, будзем сядзець сабе абіраць, што купляць будзем у краме гэтай за жетоны. Так, ведаеце што? Ёсць тут адна пазіцыя, калісьці мне падабалася з гэтага флангу, дарэчы. Вельмі прыемная. Давай паглядзім, што можна зрабіць. Можа, штосьці змянілі, невядома, маць на ўвазе распрацоўшчыкі, але... Можа і не.
Так, двое праскочыла. Ёсць яшчэ ахвочая. Курва якая, ты паглядзі, як ён прыехаў выдатна. Так, вежы не бачна. Мяркую, што тут таксама ніхто не з'явіцца, праўда? Вось каля гэтага каменьчыка. О! Гульня. Блядь, да ты что? Ну гульня, ну. Паглядзець, бачыце? Ім зрабілі тут якую яміну, каб яны пракаціцца маглі зараз. Яно ўвогуле ў цэнтр не ляціць, вы бачыце? Ось колькі зараз я не стрэляў, о! Першы раз яно трапіла ў танк. На гэтым усё, яна сказала, хопіць. О-о-о. Не, я разумею, што там пасачка зусім малая. Але, блядь. Ніяк, не. Не адамся, кажа, не адамся. Я што, шалава, каб аддавацца кожнаму тут, а? Зямля уверх, зямля уверх. Я тут нічога не зраблю больш. Давай. Где ж ты там? Где ж ты там, мой маленечки? Да. Ну, калі я казаў, што палова будзе не трапляць і ў дачыненні да СТРВ, мабыць, я моцна памыліўся. Так, а дзе ён тут, дарэчы, можа быць? На СТРВ я ж забыўся, трэба абсталяванне было змяніць. Бо там усё шэрае абсталяванне выключна. Просто ў скалу полетела. Што я могу сказаць? Што ёсць адчуванне. Вельмі моцнае адчуванне таго, што тых, хто зараз карыстаецца шэрым абсталяваннем, іх проста караюць за тое, што яны ўвогуле выходзіць у бой. Трэба падумаць добра. Што можна змяніць тут? Свеціць. Чаму б не? Чаму б з першага стрэлу не выбіць быка? Мне падаецца, гэта вельмі добра. Не тое, каб прапанова, але, ну, такая акцыя. Баджер, баджер, баджер. І гэтыя на гору паехалі. Сем, 9.
Ці я паспею схавацца? Амаль што. Так, паттан. У нас тут паттан. У нас тут... Хто? Леопард чамусьці на выспу заехаў. Пакуль што трымаецца на гэтай выспе. Бачатик. Ну яно па-іншаму не бывае, правда? Ой, ва ўсіх жа ж так. Чакаеш, пазіцыю займаеш, высцежваеш. А потым так хоба, гуселька. Ці яшчэ што-небудзь. Так, чакай, а тут є танк да Вінчы? Не, нема такога. Я підбородзін-то вона занімела. Нішто сабе, у тебя голова разумная якая, цяжкая. Там што, некалькі кілаграмаў мозгоў? О, чакай, ВЗ. Паттана збілі, таму ВЗ зараз будзе жадаць вельмі моцна праехаць тут. Мяркую, што неяк так яно працуе ў галовах звычайных гульцоў. Калі што, то мы і туды пакідаем. Леопарду дапаможам, хаця б крыху. «10-10. Мы у аналцы, по великому лику». Так, ВЗ поехал на воду. Центурион, ты ж повинен забивать его, Центурион. О, блядь, что? Что? Это як зараз адбылося? Да, я мегамозг, я так и подозревал. Ну, карацей, вы все бачите мне. Як у нас сказали, не аналочка, а приемочка, но анальная приемочка. Я знайшоў, кого я могу пробивать. Сука. Я знайшоў гэтага гульца. Ой, блядь, рандом сегодня просто заябись. Литерально заябись. Иди нахер. Мяне так рандом давно не отпускал. Разумееце? А ну паглядзім на статыстыку зараз. Мне падаецца, будзе лепшая статыстыка за ўсе часы. Па прабіццях, трапляннях і ўсё такое, гэта настэрвае. Ой, бля, сёння рандом просто. А, чмурэнны. Да давай, показывай, что там, до чего. 24 стрелы, только 13 трапила. И 3, блять, 3, уявите себе, 3 пробиття. На СТРВ. Где там чекать гэты мімасу? Ён мне патрэбны зараз. Ён мне зараз вельмі патрэбны. Гэта просто пиздец. Да ёб твою мать, дзе тут яго зачапіць? Трэба гэта... Чакай, знайсці яго.
Тут вось так было б прасцей, да рэчы. Во. И что ты не играешь? Штосьці пайшло не так. Карацей, будем глядзець. Что там с макрасами не так пайшло у нас? Філ, вітанкі табе, вітанкі, шановны. Зараз быў цудоўны бой на СТРВ. Так, давайте абсталяванне мы яму зменім. Што можна змяніць? Трубы. Я хвалююся аб тым, што не. Трубы не. А паколькі ў нас няма трапляння, я б гэта змяніў вось штосьці на гэтае. Сістэма трапнасці, рухлівасці. А чаму нельга ўзяць перанабіванне іншае? Не зразумеў зараз. Так, давай. Здэмантаваць. Чаму яно не дае нармалёвае? Так, магутнасць рухавіка, хуткасць гэтага. Тут толькі два, колазведзення і хуткасць зведзення. Это не тое. І гэта не тое. Штрафы, гэта на цяжкія танкі. А чаму я не магу замяніць звычайнае гэтае перанабівач эксперыментальным? Там же ж ёсць такое абсталяванне, чакай. Склад, правда, трэба глядзець. Чакай, дзе гэтае лайно ўсё. Рухлівасць, во, кіраванне агнём. Вось гэтае мне трэба. Дзіўна, што яна не дае. Так. Дасканаленая, трафейная. Трафейная не цікавіць, дасканаленая. Ой. Ну не ведаю. Ставіць дасканаленая на СТРВ. Мне падаецца, гэта кепская ідэя. А тут што можна змяніць? Ну давай вось так зменім. Вось гэта, дакладна мы гэта вось так змяняем. Так, і гэта трэба падвысіць. Так, і падвысіць яшчэ раз да 3. Ну, што завіс? Добра, адвіс. Ён не падвысіў. Так. І вось так яшчэ. Выдатна, атрымалася. Дзе яно, блядь? Ты сур'ёзна? Яно здымае яго. Так, тут мы што можам зрабіць? Дасканаленая ці эксперыментальна не дае. Так, не дае. Таму. Ну, давай так. А рогі ўсё ж таки застануцца рогамі. Так. Усё. Зараз больш-менш яны выглядаюць прыстойна. Паехалі. Наступны зноўку. Гриль. Пытаннечка на адкід. Адстрэл. Хутчэй за ўсё ехаць лепш у правы бок, чым сюды па цэнтру. Але па цэнтру выдатна пастаяць. Давай паспрабуем. Цэнтр, калі што, перакоцімся сюды.
277 на отстрел едем. И сяба! Бум! Як тебе такое, а? Илон. Макс. Человек погулял. Едем туды. Допомагать гэтым хлопцам. Все. Мне падаецца там. Проехал. Паскудник. Рухливости бракуе гэтаму танку. Ой, по центру их шмат. Ты гляди, колькі врагу по центру упали у яміну. Так, так, так. Якая рухливость кончаная. Як гэта незвычайна. Мне чамусь падавалася раней. Ён быў хутчэйшы. Можа, яму трэба паставіць штосьці на кшталт турбіны? Мінотавра. Что, давайте перекинемся на голду покуль что. Выходь, выходь. Зловил маслину. Наш добре адгуляв. Поплечник, який витягнув його на нас. О, тим часом, слухайте. Бум, 268, добре, малайчинка. 140-ве. Ходім того бить. Видатно. Выдатно, выдатно. А чему он, до речі, не стрелял у меня? Просто пригожун. Молодчинка. Так, давай-ка назад ББ. Леопард мінус. Там ДБВ що їх. Ага, на ДБВ лепше все ж таки. Кумулятивний набойчик. Апс, зараз откидають. Выдатно, выдатно, душим, тиснем. 10 двалів. Так, як би тут стать, каб нас не прийняли ось з-за гэтай пагорки того. Бляха, гэты гриль ляціць як шалёны. Калі яму яшчэ турбіна, то не. Ему штасці трэба такое, якое толькі рухливость подвышае, как крутиться дозволяла. Воу. Шкода. Шкода, даядуць яго без мяне ўжо. 15 стрелі, 3000 поспели дать.
СТРВ, погнали. Як цікаво будеш на новом столяванні гуляться. Так, ухмазити я не поеду. Вітаночки, Ян, як справи? Давно не бачилися. Тоже на працю вийшов? Ти ще відпочиваєш на вакаціях своїх? Став старий у сенсі. Учора калався спать молодим, а сьогодні устав старим? Вже на праці, а ось я на що. Так, вибачаюся, малий щось хоче. Але наступний тиждень і у відпочинок. А гэта як працює? Что, поблайндим крыху? Зарано. КД 5.85. Просто шаленая КД. А в Румынию в горы поедешь? О, прихожу, стекаю. А возьми меня с собой. Я так само хочу. Так. Добре, наши осмелели. Адзінае кепска, што ў нас там два цяжкіх танкі, вось там они зараз стаяць. На мінімапе бачыце Карнарвон і хтось яшчэ там. 703, напрыклад, другі. Чамусьці яны вельмі сябе сціпла паводзяць. Давайте вось так. Не павінныя былі першыя ехаць. Тым больш тока папнулася такім чынам, што і Леапард, і Іс. Так, Ісу. Хутчэй за ўсё. Не кантралявалі гэты праезд. То ўсё можна было раней гэтае зрабіць. Так, тара. Ісу, нешта нашыя ссуцца, вось гэтыя тыя, што злева ад мяне. Занадта ссуцца. Маючы броню, не хочуць ехаць уперад. Так, ЦСК адлятае хутчэй за ўсё. А дзе ты? О, бляха, а дзе ён там? Ой, шкада. О, штосьці тут бачу. Цікаво, що ось так проводжу і не бачу гармати ягони. Так. Фу-фу-фу. Поехали туда до Шармурата. Что у меня нового? Ух ты, ёпта.
Так, дэмакраты, гэта ты пра Helldivers. Калі скажаш, тады і будзе. Таму што вялікіх планаў у мяне на гэтым тыдні няма. Адзінае, што сёння будзе 2 стрымы, такі даволі напружана атрымаецца. Ты на гэтым усё. Вось, а так паганяць у Helldivers можам адразу як збярэмся. А ну ще раз. Вось, я тут ніякіх перашкодаў для сябе не бачу. Я не хачу там ісу. Просто ў борт не шмальнею ўсё на гэтым. Не паспеў. Я, ведаеце, зараз не як бы да і суп праехаў. А, з правага боку у нас Бораск. І гэтыя хлопцы. Ну, з тымі хлопцамі это павінныя спраўляцца, правда ж? З адным-то ўжо справіліся. Так, а яны кінулі сваіх гэтых. ПТшек. І Карнарвон, я мяркую, не здагадваецца, што яны кінулі іх. Разам з Шармуратам яны чамусьці. Пасіўна надта гуляюць. Всё, схаваўся. Але ж хутчэй за ўсё ён загіне. Сюка. Просто. Ну, зараз давай мне. Зноў кус на набойзнік. Так. Я не упевнений, да, ось тут хотів би разом. Так, дик без ложика демократа, а не демократа. Треба його запитати. Ну, треба, дик треба. Там же ще дьявол є з гомлюнєм. Собака.
вось тут станем. Каб, калі што, абараніцца. Над уласнай маскіроўкі адгуляем. Бачце, якая цікавасць. Як толькі на звычайныя набоі пераключайся, не галдовыя, танк проста адмаўляецца трапляць. Таму мы пераключымся на галду. Дагнаў. Ну і добра, ну і добра. Трэба адзначыць для сябе гэты момант, што не хоча ён на звычайных падкаліберах трапляць і прабіваць. Так, што мы тут можам прапанаваць? Што мы тут можам прапанаваць? Ці паехаць сюды наверх стаць? Ну, гэта толькі калі рашаць цяжкія танкі выгодна будзе, а калі не... Я вось троху не разумею пазіцыю адную, зараз спраўдзім, як яна гуляецца. Недзе вось тут хмызы павінны быць, дзе мяне сустракалі вельмі часта. ПТшкі супраціўнікаў. О, вось тут. Пазор вагон тут стаў. Чаму? Навошта ты тут устаў? Цікава. Панзерваген атрымаў ужо па пысе. О, вось яна што. А ну давай яшчэ. Гэтая пільней паглядзі, што тут робіцца. А то прыехаў, вызірнуў толькі і схаваўся зноў. Так, мяркую, што тут нават ніхто не збіраецца свяціць гэтую паліцу. Знік з адмалёўкі. Так, агляду не хапае, каб высвяціць пазор вагона. Проста паляцела ў скалу. Так, но мы ведаем, што ён тут ёсць.
Там мы зараз кадешнемся і кинем блайнд ось сюди. Так, где ты, маленечки мой? Ёсть. Их два пазарвагона, до раньше панзервагона. Один тут, другий каля тяжику. Ошивается так. Гриль. Ці мы тут прокидываем, только коли він приедет сюда. Стерва светіць, там павінна, калі што тут грыля гэтага заўважыць. А не. Тым часам ён праехаў. Так. Не бачу, колькі у нас танкаў, якіх абкружылі на базе. А, там 3. Цікава, і тут. А, іх 4 супернікаў. Сопернику может 5. Раз такая пьянка. Раз такая пьянка. Оу, СТРВ, что ты робишь? А святить кто будет? Ты куды? Сука, СТРВ, блять, як ти запарафінів зараз? 2 хп. Едем уперед, но разом з леопардом. Фоєр, вітаночки, вітаночки, шановні. Дякую тобі, добрий чоловік, за кліпи, які ти робиш на твічі. Я ніяк сів переглядів. Учора ці позавчора. Так, РХМ. Нам по сутности только на 2.6.8 потребны. ББ. Ой, ББ, вибачаюся. Кумулятивний набой. Каб хто РХМ ідзе подсвяціў, дзе ж ён зараз знаходзіцца? 8. Добре. Стерва, леопард. Едем. Ах
Хто їх чекає ще? А, позор вагон другий. Сука. Так, потрапив. Ніби рукою поклав. Фугас? Не. Вот фугас это только на сбитие базы. Больше ни для чего. Ну и бабахи 40.05. Это ось два випадки, коли використовую фугас. Я больше ніколи. Гэтыя механікі з фугасамі, якія зараз працуюць у танках, яны просто знішчылі абсолютно. Любы досвід, які маецца. Ён не трапляе, ён не прабівае, ён нічога не можа зрабіць. Гэта фугас у гэтай гульні. А марна, па грылю таксама можна было ў рубку. Во. Калі паляцела яно ў рубку. Я разумею, што я прыб'ю фугасам яго, але мой досвід паказвае, што хераз два ты трапіш. Разумееш, нават ва ўпоры ў мяне часам яно проста ляцела абы куды, тыпу у гармату, ці ў корпус, не прабіваючы. Я задолбаўся, шчыра кажучы. Я апошні фугас, які выкарыстоўваў, я пра ЛТ увогуле маўчу, таму што ЛТ ніяк не магу прабіць. Увесь за апошнія гады, колькі гуляю, я не памятаю, каб у ЛТ я прабіў бы фугасам. Ніколі такога не было. А вось і арту нават даволі цяжка прабіць зараз фугасам. Ну што, ў цэнтр ніхто не едзе. Так... Ну давай мы гэта пакінем пакуль што звычайны падкалібер. Паглядзім, як будзе ляцець. Не будзе ляцець, то не будзем карыстацца звычайным падкаліберам. Што ты там удась? Як ён кепска ляціць. Як ён кепска ляціць. Ой. Хто цябе прыдумаў? У нас там багата танкаў. По ПТшках покидаем. А, вось ты дзе. Е5 ніхто не хоча спыніць. Усе задаволеныя, што ён проста едзе ўперад і ўсё. Там недзе за насыпам нейкім. О! Не падстаўляецца пакуль што. Давай на галду перайдзем. Цікава, дзе гэтыя хлопцы, якія на цэнтры адбілі пазіцыю? Так.
Меня ж не свяцілі, правда? Ніхто ж не мог мяне засвяціць зараз. Ёсць адчуванне зараз, што паедзе хтосьці 430 ці у ДЭС. Так. Собака. 2 раза стрельнув і поїхав все ж таки. Лічы ў вока трапіў. Так, у іх, дарэчы, у цэнтрах хтосьці ёсць. Цікава, ім падставіцца ці не? Гару я не бачу. Ось так бачу. Гару, в сэнсе, вось гэта будынак. Кляштар, ці што гэта? Так, наши поехали. Слухайте, ведаеце, трэба што зрабіць, трэба пад'ехаць да леапарда вось з Е5 нашым. Хутчэй за ўсё. Грыль будзе больш-менш кантраляваць. А я там з балкона змагу штосьці зрабіць. Об'ект 430 У. Цікава, куди ён паедзе. Ці ён будзе шукаць зараз 105-го, ці на мяне паедзе. Шмат хто тут загинув. Зрано. Та бля, я такий прикриватель, ведаєш, з гэтым режимом. Опа! Усё. Так, 13105 у нас на базе. Нічого кепского в гэтым не бачу. Паттон у нас прикрывае чамусьці толькі знизу.
Цікаво, дзе ён будзе, Патман. Толькі ў цэнтры, па суці, па сутнасці. Так, перамога, але пашкоджанняў нуль амаль што. Гриль, твоя чарга. Давайте паспрабуем спачатку хаця б раз стрэліць на пракатцы у замак, а потым поедем налево. Так, ну яны не паехалі. Ворагі маюцца на ўвазе. І ушка, і ўсё такое, крацей настаяць. Значыцца, паехалі налево. Фу, пісяба. Пісяба здохла. Гэта мяняем. Крыху нашыя паводзіны. Дверты, ой, шкада, што дверты. Каб бачыць, што калі хтосьці з іх асмелее ды паедзе, то было б добра, а так... Так нават не хочацца выязджаць. А увогуле ніхто не глядзіць. Сука, нават тыя, хто ў цэнтры стаяць, нашы прыдуркі вось гэтыя, бля. Ніхто не глядзеў сюды. Ніхто не свяціў і не глядзеў. Ачмурэнць, блядь. Тактычныя геніі. Абассанцы. Так, цікаем, бо ўжо арту адкідваюць нашу. Што можна зрабіць? Ушку хотя бы засветить, вот что. Блять, ЦАЭС-ка стоит у хмызах, как ПТ. Ой, сором на твою дурную голову. Леопард, ну леопард яшчэ неяк можна тут допускать, але тое, што ніхто не глядзеў цэнтр, ну гэта просто хабзды нейкія. Концепт 5. Что это уволь такое? Цікаво, мне мы тут не бачим нікого. Мантикора.
і атрымліваецца ён праехаў. Т-57 Хэви, адкуль? Адкуль ты светишь? Так якостно. Ой, страшно жить. Блядь, тебе ЛТ перегуляла. Ты разумеешь? Мантикора. ЦСКА малайчына. Не, Мантикора, безумоўна, гэта люты танк. ЦСКА супраць яго і ніяк не згуляю. Калі што, я жартую. Это сарказм. Што ЦСКА Мантикоры забаялася. Боньк, но... Блядь. ЦС-63 супраць Мантикоры. Яна адным позіркам яго раструшчаць, а тут просто чал схаваўся за пабудову. Ці варта ў цэнтр ехаць адразу? Мабыць, не. Канопенер, суперконь, Е5, Е5. Ну, навряд ці хтось тут проляціць, правда? Не хоча. Звычайнымі набоямі ляцець, як належыць. Там так само 110,5. А на што спадзяваўся 50Б, калі паехаў тую пазіцыю? Павінна было зайсці. Два 7-7 нас кинуў. Два 7-7 нас кинуў. Трапнасць выдатная, но... Да, 277 поехал в центр. Хам, яму земля будзе стекловатая, скловатая, шкловатая. Усім, чым толькі можа быць. Самым мякеньким и все такое. Шклоўвата, шклоўская так вата. Менавіта яна. Так, схаваемся тут пакуль што.
Блядь, ну як ты гэтае робіш, гульня? Так, добра яму праз хмызы насаваў. Шкада, што не прабіў адзін раз. Ну там грыль павінен яго сустрэць ужо. Так, супер коня. Трэба на сцерве змяніць колькасць голдовых набояў. Ці няблага падымаецца яшчэ. Блять. Так, можна вось неяк тут прагледзець, а? Гэта калі што я заўважу. Так, ён так і стаіць за гэтым домікам. Камбатшат яго... Ці яна там усе? Так, грыля хто б яшчэ заўважыў. Зараз вось пазіцыя ў грыля выдатная, на мой погляд. Бо яго ніхто не ўбачыць з такой адлегласці. Давай паспрабуем. Блять, ён вось тут ужо, блять, у тебе под носом, придурок. Ён тут, сука, тупоголовая, блять. Там стоит мерзота на одном месте. Помойка. Як так можна гуляць? Ну чаму ты не глядзіш, хто да цябе пад'язджае, хто не? Курва тупая. Гульня ведае, што ты мала данаціш у гульню. Тут ведаеш, вось менавіта ў сцерве, што трэба змяніць набоі. Таму што гэтыя ніяк не ляцяць. Яны мало таго, што не прабіваюць, пры гэтым вось прабіццё 300. Сярэдняя колька атрымліваецца 303. Праўда? Дык і яно проста не трапляе. Страляеш, а яно ляціць абы куды. Так, давай, выходь з боем. Хаця там анальшчына натуральная. Так, пазіцыя грыля выдатная, але ёсць нюанс. Гэта вару... Не. Тут, вядома, 140-й просто вафля. Выбачаюся. 140-й, таму што не глядзеў. Як грыль да яго мог пад'ехаць, калі... Ну, я не ведаю, што ў яго за пазіцыя там, шчыра кажу. Таму што я б гэтую пазіцыю 100% бы не займаў. Бессэнсоўна, калі ты даеш ворагу пад'ехаць нізам да цябе. Гэта бессэнсоўна там стаяць. Менавіта ён гэта і зрабіў. У нашага была добрая пазіцыя, таму што далёкая адлегласць і там сектар прастрэлу велічэзны. Трэба было не да грыля ехаць, я таксама памыліўся. Трэба было ехаць на мінулую пазіцыю. Праз пазіцыю грыля нашага, праз
наверх падымацца вось туды і кантрыць тых, хто б да мяне пад'язджаў праз тых МЗ, дзе мы стаялі, ну, на першай нашай пазіцыі. Вось тады б ты мяне прыкрыеш усе. А, это просто дапамажы. Ну, шаноўны мой, ведаеш што? Крытычнае трапленне. Цікава, ну бачыце яго, калі той будзе адступаць? Ну, сочыць, я бачу, што страляем. Леапард ще да яго не пад'ехаў, таму больш-менш. Не, шкада, арта трапляе па ім. Так, леапард мінус. Хто ў іх не свяціўся яшчэ? Мантикора ёсць, Мантикора. Так, ён сюды пад'ехаў. 3, 2, ага, керта. Ён засвяціўся. Ёсць. Добре, атрымалася. О, блядь! Куты! Добре, добре. Будзем лічыць, так было і задумана. Каб ён тут затрымаўся, і яго нашыя хлопцы забілі. Едем, едем. Так, хто не свяціўся? Усе свяціліся, значыцца тут леапард. Ну, калі што яго ўбачым жа ж, правда? Ха! Вось гэта быў стрэл. Три, два, один. Ну ён жа ж напэўна не хоча. Не паедзе. Так. Давай, пад это. Акумулятыўны. Поехали на акумулятывах. Хаба, як ЛТ, слухайце, ляціць. Так, хтосьці там стаіць? Не, там арта. Ну, КПЗ давай. Свяціся. Треба крышечку подражніць. Бачат, ты як там? Ты справляешься з гэтым ці не? Бля, що ти робиш, придурочно? Так, все, КПЗ не зауважится одразу. А мы не пробьем. Не. Крыху не хапило.
Нешта херово ведаеце, што ў ПТшках, тое што гэта ўжо ж не першы раз, калі мы здабываем перамогу за кошт захопу. Ну такое. СТРВ, і там ёсць каменьчык, вельмі добрая пазіцыя, а тут ёсць каменьчык, тут таксама добрая пазіцыя, мне падабаецца з левага фланга у пракат даваць. Я хачу сюды. Так, ЛТ поехала наша. О, меня уже убачили. Ось тут хутчэй за ўсё стаіць. Набой. Трэба з набоямі разабрацца. У стервы, каб было больш галдовых. Нешта наш блеск, мне падаецца, зараз памыліцца. Я ж яму маякнуў, што вось тут стаяў чалавек. Трэба быць больш гэтым асцярожным. А ён наадварот пад'ехаў блізка да яго. О, здароўкі, вожачак, здаровачкі. Як справы? Ці плануеш, дарэчы, дэмакратыю несці ў масы? Собака. Першы набой быў, дарэчы, не галдовы. Вось табе і розніца. Дэмакратаў можна на выходных ладзіць, пішыце, калі вы там. Мы заўсёды тут, а не там. Так. Ах ты, собака. Ну что, кто? Давай. Где? Блеск у нас просто... Поехал на ворожую базу. ВЦС-ку ще забил. Ніхера себе. Не, ну ты зараз просто цудовно став. Ай. Так, ходим отсюда. Ходим отсюда. Что мы тут можем зрабіць з гэтым 265? О, горак нейкі зрабілі тут, бляха. Давай так, отъезжаем. На бяспечную адлегласць ад'язджаем. Бо тайпа хутчэй за ўсё заб'юць. І вось так. Не чакаў мяне тут, правда?
Заўважце розніцу паміж звычайным набоем і галдовым, як і па-рознаму ляцяць. Так, божак, ну тады спішамся у гэтым, бляха. О, блядь, як яно няўдала. Так, тым часам Т-54, як ты будзеш свяціць, вось мяне цікавіць. Давай вось так ад'едзем. Вось так. І пачакаем. Спадзяюся, што Т-54 высветіць гэтых тайпоў і гэтак далей. Як цігр, тыгр. Поздно, правда, высветіў. Кепска паляцела другім набоем. Так, ну але ж, ён цікае. Ну і нам трэба цікаць в такім выпадку, правда? Што нам тут сядзець? Мы адсюль пакідаем. Та ёп, твою мать. Вось гэта я натрындзеў, так, што галдовыя набоі добра летуць. Ну, крышачку шчэ. А тут я яго не бачу. Скала за... Гэта перашкаджае. Калі вось тут зрабіць вось так. Во. Учасны ён. А ну, ще раз. Не хоче, не хоче. Так, ну тут у меня перевага. Тут у мяне перавага, бо ў мяне маскіроўкі больш, а ён нікуды адсюль не падзенецца, ён шотны. Спрабуем яму зараз праз гэтае вось хмызы сюрпрыз зрабіць. Ён жа шотны быў, правда? Там 300 з капеечнай нейкай хп. 286, или быть больше докладным. Так, ну мы малые, можем и у борт ему протиснуться. Главное, каб ён стрелил зараз. Усё. Так, еду. Так, набой. Где набой? Сюды. Так, давай десятку. Не ведаю для чаго, хай будзе десятка. Ось так, асноўная галдовая. Гриль, твоя чарга. Трэба падумаць. Напишу вечарам, увечара, што там будзе, калі ў мяне па часе. Абмяркую з жонкаю.
Так. Ну, ёсць сэнс зараз пад'ехаць у цэнтр, шмальнуць адзін раз. Таму што сёння ВРВ пацвердзіў, што будзе гуляць SnowRunner, нягледзячы на свой стан. Цікава, што з гэтага атрымаецца, ці ўвогуле атрымаецца. Заўтра зранку, як заўсёды, будзе ў нас сага. Гэта ў нас будзе, зараз праходзім Ведьмара. Ведьмара. Так лепш гучыць. Бля, дзвел ты одную пазіцыю. Ну, хлопцы, вы даеце лайна на вентылятор. Шесть, 5, 4, 3, 2. Як я удало заехал, правда? Бывае, бывае. Не, яшчэ хачу, глядзі, хто у нас там. Стой, хлопчына, стой. Ты вось добра стаяў. Вельмі спадабалася. Я б скінуў свой ББ. На табе. Так, тым часам, глядзіце, у нас атрымліваецца, што тут два светляка ёсць, а на адкідзе нікога няма. Што мы робім? Правильно. Едем на адкід становіцца. Я не спадзяюся, што нас проста блайндамі не збрыюць з гэтай пазіцыі. Давай, блядь. Шкада, што ніхто пакуль не свеціць. Якая кончаная рухлівасць у грыля. Як ён круціцца медленно і павольна. Давай. Усё, гнездо зроблена. Я стаміўся. Дзе ён? Дзе гэты чалавек? А які сэнс нам стаяць? А ну едь сюды. Атакуй. А чаму на ПТ толькі катаеш? Дык стрым называецца, што мы гуляем сёння на ПТ. Грыль і СТРВ. Мы пачалі, як заўсёды, з іксоў, паздымалі іксы. Пераселі на ПТ. Гуляем на ПТ. Захацелася, таму што мы што рабілі адзін раз, памятаеш, на СТ гулялі, 2 разы запар, падаецца. Потым на цяжкіх танках гулялі 2 разы запар. Я такі, ну блин. А можа на ПТ пагуляць все ж таки ўжо? 6-3. Поехали. Там наши цяжкія танки прорваліся. Стандарды Б, стандарды. Ну бля, серьезно. Выдатно. О, полетело добре, але чому не пробило, не разумею. Что там, Кобра, ты далеко?
Малайчынка. Besten Dank. Больш бяспечна зараз. Ну давай, глядзім ва ўсе вочы. Дзе павінен быць гэты Т-54Е1, які па сваёй галаве атрымаў, але не прабіўся. Ух, чалавек за камень паехаў. Што ты будзеш з ім рабіць? Як здзьмула моцным ветрам. Вось калі б патрапіў як у гэтага Т-54 Е1, было б цудоўна, правда? Ну не хоча. Не хоча. Не, вось гэтым грыль, дарэчы, калі гуляў на ім, я памятаю, калі спрабаваў выканаць ПТ-задачы, ПТ-15, там на 260 і так далей, ён бясіў. Неверагодна просто бянтэжыў тым, што нават калі трапляе гэтыя кумулі, проста не хочуць прабіваць нічога. Всё, 15-6. Альфа, дарэчы, рано ляцела. 693, 568, 715. 3 стрэлы, усе 3 пайшлі ў мінус па альфе. Такой сабе, такой. Што па часе у нас? Там 12, да, гадзіна? 12:20. Стерве. Выбираю цябе. Як у покемонах было. Там Бублепуф. Выбираю цябе. Чармандер. Памятаеце гэты герой, не? Хто глядзеў покемонаў? Хто ведае ўсіх? Поименно. А які ваш любимый покемон? Не, ну Бульбазавр гэта ўжо, слухай, ну гэта мейнстрим, гэта ўжо ўсё. Гэта банальшчына. Хаця, па праўдзе сказаць так, Бульбазавр быў для мяне таксама улюбленым. Калі па шчырасці. А можа штосьці іншае, ось. Там жа ж які звычайны набор? Пікачу, Бульбазавр, Сквіртл, чарапашка такая, так, Сквіртл. Гэта не тое, што не тое, што могуць усе жанчыны рабіць. Не, гэта не пра іх. І чакай, хто там у гэтай дзяўчынкі, як дзяўчынку звалі, я забыўся ўжо. Міссі? Нешта такое. Сквідвард? О боже, а што такое Сквідвард? Першыню чую такое шчыра. А, як давесці да Сквідварда? Не, мне падаецца, давесці жанчыну да Сквірта, не? Няхай будзе Сквідвард, мне падабаецца. Дот кажа, лепшы покемон, Лукашенко. Не, ну гэты, слухай. Ён адзіны такі. І толькі у яго адзіны ўладар на ўсё жыццё, гэта Пуцін. Без варыянтаў. Так. Я хвалююся, бо я тут адзін. Застаўся АЛТ. АЛТ ёсць. ЛТ ёсць. Так.
Где ворожая ЛТ? Ух. Сатен у нас на нашем фланзе, ты погляди. А, ебар ворожий вось там, ён круціцца каля гор. Зразумела. Мне з таких, я памятаю, калі глядзеў серыял, боже, я в 11 ці ў 10 класе быў плюс-мінус. Мяне там забаўляў заўсёды гэты чэлік, які з косткаю у лапах хадзіў. У яго ж гэты чэрап нейкі на галаве быў. Ён быў такі злы вообще увогуле. Просто... Та як тут тобі дапамог, чуеш? Глядзі, що там робіцца. Так, є п'ятка. Обраємо. Та не дурити голови, яка повага. Ні холєри не зробив тут. Не поспел. Где он? А гэта гриль, до речі, так світить, хто? То ж павінна быць нешта тут, правда? А ёб твою мать. Ай, пакуль разбярэшся, блядь, пакуль збярэшся. Хуйня нейкая атрымліваецца, КПЗ асвяціў. Шкада. Ну, ад яго не было як збегчы, дарэчы. Не было як збегчы. Можна было падумаць, што трэба было туды падціскацца. Колькі завалілі ўсіх, але ж ён бы мяне высветіў. І ўсё роўна бы тыя самыя хлопцы раскідалі. Ну, хутчэй за ўсё так бы і было. Хаця ніхто не кажа, што не варта было рызыкнуць. Так. Апошнім часам наши ЛТ перестали ездить на той фланг. Тому придется стоять тут. Так, кто поехал? Тесак поехал. И все. И ПТ одним. Ты головне живи. Гриль шамусти наш поехал рашить. Это что такое?
Да, блядь, тебе места мало тут. Ой, что за люди? Ап, где там? РХМ. Ну что там прожитый Янкину? Снеди тут. Мимо. Злина гэта. Так, ну что, будем шукать его отсюда, недем. Так. Ён просто оборзел уже. Тут нема нікого, правда, в їх? Хтось тут все ж таки був. Так, головне, що наша ЛТ вижила. Це добре. Не бачу, щось тобі перешкоджає. Рог дома, вот что перешкоджає. Так, 5, 4, 3, 2. Блядь, сдаел. Паскуда. Что, едем? Ха-ха-ха, потрапил, подпалил. Ха-ха-ха. Досвід, ёпта. Что там наши тяжкие танки соснули? Смоктанули так нормально, глубоко. Я бачу. Тясак, не спрашайся. Почекай. Нам би зайняти їхню базу. Не глядячи на те, що вони зараз відомо поїдуть на нашу і будуть її захоплювати, лише нам би займати їхню базу. Каб частка переїхала до нас, ми б їх ще постріляли, пошкодження в собі поздобивали. Так, дві арти. Гляди, що відбувається, ну... Так, 7-9. Їх більш тяжкі. Тяжкий склад, який зараз буде становитися на захоп. Впевнений, що... Ось так станем. Що зараз хтось приїде на засвет, але ж не поспели.
Зновку гриль, зновку перемога захопом. Цікаво, колькі там пашкодження атрымалася па сцерві даць. Ну, давай статыстыку. Што мы маем? Ой, бядацтво, 1073. 1073. Не пашанцавала хлопцу. Што, ще паўгадзінкі. Ой. Я ўжо стаміўся, мне перапыначак. Нейкі напапіздзіць. Было б добра. Так, тут не маю куды падзецца, толькі туды. Так, намарынаваў бульбы? Куды, каму, навошта? Што замарынованая бульба? Ты што, збіраешься шашлыкі нейкія рабіць? Што, курыцу? Як запяку? О, ось яно што. Ты ў пекарнік зараз усё гэта пакладзеш, потым будзеш бульбачку з куркаю есці. Аэй-ваэй. Так, ну дзе вы? Давай, Мантыкора. Каго бачыш? Нікога. Бляха, ён падстаўляецца, добра, пад Цэнтурыёна хіба што. Курва, бляха. У жываце забурчэла. Што ты робіш, га? Олдскул, навошта? Ух, бляха, серенады ён пяе тут. Я пяку бульбу з куркаю. Та я ўжо зразумеў. Я таксама галодны. Мантыкора, ну ты просто недавечная некая алты. Ну як ты так? Где ты тут? Да ёлы-палы, ну. Ай, гульня не дае патрапіць. Недзе ён тут выходзіць. Крышачку падстаўляецца ўсё ж такі. Вікерс Паттон, нібы нейкія сябры. Побач гуляюць. Пытанне толькі вось тут хтосьці штосьці будзе рабіць ці не? Скадыщ, скадыщ. Но... Цэнтура з'язджае. Как тебе лихо.
385, но... Суки, просто... Раз хмизи, праз усё. Убачив і забили. И не кажи, блядь, что ты там ревешь, что гусеницы одразу сбивают. Нават не дали парамонтоваться нормалёво. Жорстко. Так, добра откидали, потому что яны ўсе выставлены, а у нас ніхто не свеціць іх. У нас яны, бачыш, з'ехалі там справа ўнізе ад мяне. А тыя хлопцы, што злева, і цэнтура, які стаіць па цэнтру, ён хіба што яго нейкая праблема за аглядам. Там ён нікога не бачыў. Нават тых, хто праз хмызы зараз мяне разбіраў, гэтыя 4 танкі. Кепска, што 430 мяне ўбачыў праз хмызы, хаця яны былі непразрыстыя. Гэта было непрыемна. Что, паспрабуем СТЛТ подловить, правда? Блядь, только не перашкаджай. Потым, калі што, подъедем. А у нас один цяжкі танк толькі. По факце 3. 2 поехали сюды. Зразумеў, зразумеў. Блять, ну ты... Козлина дурная. Так, усё ЛТ... А, яшчэ одна ЛТ ёсць. $844. Это альфа цудовнейшая просто. 800. Ну, так, Мантикора разъехала. Можно мне займать эту позицию. А блайндами хтось сыпля. Цікаво, гэта вось по мне было зараз блайнд. А где ж ты там? А вот. Это была разбиральная перешкода. Да нічога. Ты, галоўнае, не гэтае. Не схамяніся і едь уперад. 114. Просто едь уперад. Давай, перенавивайся там, рыхтуйся и W тисни. Я тебе почекаю. То есть лупендзіць тут у гэтыя хмызы, дай Боже. 114. Давай, родненькие. Может, тут з'явишся, не? Сяба уже не вылазить. Уже голову свою не показывая. Він, правда, тут за рогом стоит. Блять, ты погляди, кто у нас тут.
Не пашанцавала табе. Хлопча, я разумею ўсё, не пашанцавала проста. Іншым разам, як кажуць. Абпрала. Ой, ёпта. Занадто глибоко виїхав. Ну что, поехали? Поехали, там поразмовляем, там есть с кем поразмовлять. Давай так. Потому что тут будут торчать вежи одни, мне подается. Ну и куди ти полетіла? Ну йопересете, куди я целився, ну? Тож все так добре було. Ще 25Т буде. Оу. Светить. А светит чему? Светит тому, что... Роги. Ага, у їх, до речі, бабаха есть. 183. Ну-ка, хлопці, як ви там, хто ви там, кому ви там? Ми тут зараз ось так зробимо. Ап! Полоскочим вам нерви. Ви головне там зводьтеся сюди, в це місце. ФВшка наша. Невыгодно я наедем, но зусім невыгодно. Нават з'язджаць не спатрэбілася. Колькі ён кинул 3? 5, 4, 3, 2. Ах ты дрень! Ах ты паскуда! Ды альфа ще вилетіла! А? А я чомусь, блядь, голова отказала. Добре, гэта была спакуса. А альфа полетела у гэтага пса. $1140. Так бы я добраў гэтага грыля, ой, грыля божых на барчата, а потым ужо б і ягу. Потягнуся за солоденьким, но кавказцы, вітаночки табе. Дзень добрый і честь. Так, куди ми поїдемо? Туди, сюди. Ні, то сюди я не поїду, я поїду туди. Є там позиція для моєго танку добра. І оглядеться можна буде. Головне тільки куди заїхати. И пострелять можно будет.
Колькі у нас там 12:47. Хіба што апошнія 2 баі будзем гуляць. Мабыць, 2, мабыць, 3, паглядзім. Так, усё. Пазіцыю занялі. Вось гэты заняў мою пазіцыю, якую я хацеў. Давай. Глядзім ва ўсе вочы. А-а-а! 2-1. Які настойлівы камвей. Такі вылез. Пастаяў, паглядзеў. Ты сур'ёзна, галдою, рикошет. А ты гаўняк. Наша ЛТ добра стаіць. Вельмі добра стаіць. Я б сказаў, выдатна. Этого не бачно. Ён не высоўваецца. Ну, няхай сабе не высоўваецца. Так, пражэта ты дзе? Пражэта недзе там у хмызах, правда? Як добра зводзіцца зараз з гэтым абсталяваннем. Пум. Пражэта гатовы. Так. Ды як вы гэта робіце, га? Ну то поехали. Ніштяк, дарэчы, зараз было. У тым сэнсе, што яно нібы трапіла, па факту ці не. А па факце не трапіла. Так, 105 кінуў гэты фланг. Шкада. Яшчэ шмат можна было б насвяціць. Так, тым часам два леапарды сочаць за гэтым накірункам. Адсюль не ўбачу, правда ж, гэтага хлопчыка. Паехалі. До 121-го дапаможам яму. Ну што, вось гэты стаіць тут. Ось тут хутчэй за ўсё хтосьці з іх стаіць. Не, памыліўся. Ты хауну, блядь, тут яшчэ 704. Ой, ну херова, што яго не свеціць. Ну, КПЗ, можаш ты не перашкаджаць? Ці нахуй адсюль? Блядь, точно.
Shit. Dickhead. Ну где ты там? Давай. І ніхто не добере. Отдали хлопца за 0. Блять, КПЗ, ну кап ты сдох, собака. Капа тебе понос пробрал, паскуда, бля, фуловая стоит здесь, уль. Плеер, блять, переможник, переможца. Курва! Так. Потягнувся. Найлепший дядуль. Дякую за. Did I wrote correctly? Actually, no. Калі ти ўжываеш «і», то там гэта не выкарыстоўваецца «y», там выкарыстоўваецца звычайна лацінскае «і». Дзень добры, добры пішацца з маленькай літарай у такім выпадку, ўсё астатняе добра было напісана. І чэсць. Але адзінае што, Каўказ, калі ты намагаешся так сказаць на польскай, то гэта азначае, што ты кагосьці сустрэў і адразу з ім развітваешся. Так, таму што чэсць азначае тое, што ты і прывітаўся, і развітаўся. Як у італійскай чао. Вось, таму атрымліваецца, што ты прывітаўся і адразу сказаў да пабачэння. А так напісана добра. Так, добренько. Становимся тут у хмызы. Там на УТ не поедем, бо марудзім. Занадта марудны танк, таму будзем чакаць нашых хлопцаў, нашых у сэнсе ворагаў, з гэтых вось хмызоў на базе. Ось так, ось. Чао, бонжорно. Ну, у італійцаў так ёсць бонжорно, типу добрай раніцы, так, атрымліваецца, перакладаецца. Але ж яны кажуць чао і калі вітаецца, чао, і калі развітваецца. Палякі таксама. Толькі ў іх чэсць. Так, 10-м. Ён тут будзе. А гэтаму што? Шкада, там 13-105 павінен быў бачыць 10-м, калі той з'явіўся ўсё ў гэтых хмызах. Адзінае, што яму можа перашкаджаць, тое, што ён баіцца зараз РХМа і не пад'язджае да бліжэйшых хмызоў. Вось так неяк. Так, зразумела. 10-м ён тут. Не паляцела. Блядь, Яна, каде... Твою мать, а хто ж ведаў? Хто ведаў, што ён вось так зробіць? Трындзец нейкі. Ну всё. Так б зараз адляцела ад яго 750. На маю карысць. Что ты? Ну давай. Ще. Так, ён хаваецца. Цікава, вось ён не хаваецца ад тых, хто яму прапісаў на 300, ад мяне хаваецца. Цікавыя паводзіны у хлопца. Гэтага не бачу, ён за скалою. Яго вось тут недзе выхад гэта будзе, каб яго можна было заўважыць.
Гэтаму хлопцу бы кумулятыўным набойчыкам да прысунуць. Так, I'm to Italiano, but don't speak enough Italian. Ай, добра заляцела. Я ўвогуле італійскую не ведаю, калі так на тое пайшло. Не размаўляю, цікавасці ніколі не выклікала. Я зусім крыху размаўляю толькі. Разумею нямецкую. Асноўная працоўная ангельская. Так, што гэта за раз'езды ў нас такія зараз? Ой, не патрапіць бы на Е50, не гэтае. Не страшны, а вось нейкі кобра. Не хацеў бы я з ім сустрэцца. Скадыщ! Готовы. Так, я спадзяюся, што мяне тут ніхто не сустрэне. Мы сабе спакойна праедземся. Блядь, ну там жа ж яно трындзец як далёка. Ад мяне было. Все равно нейкае аглушэнне атрымаў. Што тут мой тэлефон усё? Зразумеў, што гэта тэлефон мой усё. Так. Мы едем. Зараз заедем. Вось арта наша тут побач. Так, ну я з кумулятыўных не перайду, таму што ў нас яшчэ яга ёсць, усе ёсць. І Стас, і Федя Метёлкін, усе тут, усе на месцы. Ах, як ён учасна заехаў. Ён не выедзе хіба што з гэтага сейву. Чакай, вось табе, хлопча, вось адкуль можна прасунуць? Дзе тут можна выйсці, каб было бяспечна? Што ты круцішся так? Чатыры, так. Кепска полетела. Эх, ну няхай, 3900 таксама неблага. Ну што, 13:02 у нас по часе, так што... Добра, мы на гэтым скончым. Даволі неблагія баі здарыліся на сцерве і грылі. Перамог даволі шмат, мне так падавалася. Але былі зусім лайновыя, гэта факт. Танкіст-снайпер, пытанняў няма. Давайте глядзець статыстыку. Так, по тэхніцы, дзе у нас тэхніка, вывучайся. Грыль 9 баёў, СТРВ 8 баёў. Якое лайно. Ну так, перамог на грыле было 88%, на СТРВ 75%. Адзінае, што пашкоджанняў, так, ну зусім мала, 1800-1300. А вось гэтыя коэфіцыенты невядомыя, ну просто зашквар. Добра, усё на гэтым мы сёння скончым. Дзякую велічэзна вам за прагляд. Зараз мы рэйданем каго-небудзь. Я спадзяюся, што хтосьці стрыміць з нашых хлопцаў.
Так, Ралеф, пайшлі да Ралефа. Яшчэ там Андрусь стрыміць, але ўжо як-небудзь можа ўвечары кагосьці іншага. Ралеф нам бліжэй да сэрца. Усё, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі пабачымся ўвечары на стрымы SnowRunner, таму надоўга не развітваемся. Усім пакуль.